О, не! Я не застерагаўся, мяркую, моя дзяўчына заляцела. Ладно, любая, нам трэба таблетка ад дзяцей. Знаёмцеся, гэта Дэзмонд, 31гадовы мужчына, сваякі якога ўпэўнены, што ў яго залежнасць. Мой баця кожны вечар дае мне гузоў за тое, што я гляджу анімэ. І я празлаваўся, але ў мяне няма ворагаў. Акрамя дэзадэранту, мяркую, пасля інтэрв'ю з гэтай асобай мой нюх ужо не аднавіць. Апроч гэтага, сястра Дэзмонда заяўляе, што яго захапленне анімэ стала сур'ёзнай праблемай. Ён заўсёды ходзіць з падушкай, которая смярдзіць цялеснымі вадкасцямі. Калі б вашыя жонкі былі б настолькі прыгожымі, вы б таксама не стрымліваліся, але... Дэзмонд, спыніся! Мы спыталі Дэзмонда, ці дасягнула дзяўчына на падушцы ўзросту згоды. Яго адказ нас шакаваў. Што такое ўзрост згоды? Захапленне анімэ Дэзмонда выйшла з-пад кантролю, і ягоныя сваякі моляць, каб ён звярнуўся да спецыялістаў. Слухай сюды, выкінь ты ўжо гэтую падушку і знайдзі сабе сапраўдную дзяўчыну. Дэзмонд, сканцэнтруйся, ты зможаш. Дэзмонд, да што ты халера робіш? Мы са сваім голасам у галаве абмяркоўваем план. Гэта называецца ўнутраны маналог. Не доўбень, гэта называецца шыза. Пазней мы параілі сваякам Дэзмонда адправіць яго ў спецыяльную установу для такіх, як ён. Такія установы называюцца турмамі.